Перадаць паўсядзённае народнае жыццё беларусаў атрымалася ў Коласа яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя, а пасля выхаду паэмы «Новая зямля» айчынныя навукоўцы стварылі суполку, якая разглядала яго творчасць вельмі скрупулёзна. Зараз гэтыя групы разрастаюцца, і 35-е каласавіны гэтаму пацверджанне. Звычайныя студэнты абмяркоўвалі шлях класіка разам з гісторыкамі, музыкаведамі і мастацтвазнаўцамі. Каласавіны – гэта сапраўды маштабнае свята, якое традыцыйнае для музея Якуба Коласа і якое будзе працягвацца і надалей. Якуб Колас, ён сапраўды варты таго, каб пра яго ўвесь час казаць, чытаць, вывучаць, і даследчыкаў вельмі шмат цудоўных, выдатных сабралося на сённяшняй канферэнцыі, якія даследуюць творчасць Якуба Коласа, якія вывучаюць сам музей і параўноўваюць з іншымі музеямі свету. Пакуль на другім паверсе абмяркоўвалі творчую спадчыну песняра, на першым рыхтаваліся да выставы да стагоддзя першага выдання зборніка «Казкі жыцця». Алегарычныя апавяданні прадстаўлены ў арыгінале з праўкамі Якуба Коласа, а таксама пераклады некаторых апавяданняў на англійскую, французскую і таджыкскую мовы. Усё можна суаднесці з ілюстрацыямі і графічнымі работамі мастакоў, якія знаходзяцца побач. 3 казкі, вот тут мы показываем, якія ён падпісываў, напрыклад, прысвячэнне Янку Купалу з метраку Бедулі, ну і одна казка, можна сказаць, пра сабе. Казка называецца «Ноч, як калі папараць цвіце», ну, зразумела, што это пра Янку Купалу. В 25-м годзе, это да 20-годдзя літаратурнай дзейнасці Янкі Купалу, ён і прысвячэнне даў. Там ён абыгрывае яго псевданім, расказвае пра творы, упамінае спадчыну. Па выніках навуковай канферэнцыі «Каласавіны» па традыцыі выйдзе зборнік артыкулаў коласаўцаў.